Привітання, дороженькі! Сьогодні я зроблю інтерв'ю з ще одним цікавим білорусом, який явно не підпадає під поняток «чарка» і «шкварка». Чим він такий унікальний? Ну, по-перше, він пише вельми шмат артикулів для Вікіпедії. Чоловік шмат де бував і, ну, я б сказав, незвичайний чоловік. Навіть не ведаю підібрати ще які епітети. І так, знайомтеся. Уладзімір, а як? Русакович, прозвище. Привітання. Привітання. Така штука, перше питання до тебе буде. Ти от мені написав, як ми домовлялись на эту гутарку, що написав 1012 артикул в Вікіпедії. Так, лiterально позавчора. Позавчора, от так от. І складно писати артикули? Не, наоборот, для меня это то, что кажуть, хобі. Уже от з 2007 года я починав і перейшов у класичний розділ білоруської Вікіпедії у 2010 году, і от там якраз я створив 1012. Ага. До речі, створив про свій земляцький, так би мовити, гурт з Могильова, який називається «Ніз-Кіз», бо якраз сьогодні неділі в лютому місяці їх найбільш популярний білоруськомовний якраз відеокліп «Небезпечний». Він досягнув цілого мільйона проглядів, що напевно ще... Білоруськомовний кліп? Так. Мільйон проглядів? Треба залізти поглядіти, тому що, ну, рідко таке можна зустріти. Я пам'ятаю, як я спробував пошукати любі, не тільки музикальні, хоч якісь ролики білоруськомовні, які набрали, ну, хоча б за 50 тисяч проглядів. І мені прийшлося вельми попотіти. Я знайшов, може, тільки пару, а тут, оказується, мільйон. Ну так, это кліп 2018 года, але з уліком того, що, так, наскільки я пам'ятаю, його випустили 1 сакавіка 2018 года. Тобто, амаль, що ровно праз 2 годи, тобто за 2 годи мільйон, це так, це вельми спритно, вельми хутко, тобто складно знайти інший такий кліп. Ну, це уражує, згоден. Господарство не чекав, буде посилка в описанні на цей кліп. Виходьте, глядите і коментуйте, коли ласка. І ось ти пишеш артикули Вікіпедії. Як вийшло так, що ти наогул зайнявся цим? У 2007 году ще, коли я починав, я був студентом, і я зауважив, що студенти користуються електронною поштою, куди скидують, допустим, не просто хатні завдання, а вже виконані завдання, по яких, як по узорах, можна підрихтуватися до занятків, семінарів, інші певні, напевно, контрольні праці виконати. Але вони всі були по-російську, і вони копіювалися з попередніх курсів. А по-білоруську такого не було. І я поспробував навіть створити таку електронну пошту для білоруськомовної частки студентів, яких тоді набралося 15 чоловік со 120. Це 2007 год. Так, це вот факультет міжнародних відносин БДУ, і навіть нам сказав мій куратор, що у вас упершиню стільки білоруськомовних набралося, можна навіть групу там на потоку створити білоруськомовну. Угу. Ось. І мені захотілося зробити менавіта таку електронну пошту, і альтернативою гэтай електроннай пошце, то бок все починалося як альтэрнатыва электроннай рассылкі вот гэтых студэнцкіх працаў, заняткаў. І я просто ствараў канспект, бо я просто, можна сказаць, яго публікаваў на Вікіпедыі на той час, бо я разумеў, што, як і все іншыя папярэднія канспекты, яны просто мінуце прападуць, а гэта застанецца, і гэта быў пачатак. Вот так вот. Ну, я скажу, што вельмі цікава. І спачатку карысталась попытам, это не карысталась? Карысталася, нават, я бы сказаў, быў залішні попыт, і гэта, дарэчы, прывяло да таго, што я перайшоў у класічны раздзел беларускай Вікіпедыі, бо апынулася, што тое, што мы, як студэнты, вывучалі, даведваліся, яно вельмі цяжка ўспрымалася людзьмі па-за нашым факультэтам. То бок, мы ведалі такія рэчы, якія просто то, што называлася у рамкі, не ўкладалася. Допустим, на той час гэта была грузіна-расійская вайна 2008 года за паўднёвую Асетыю. І гэта не ўкладалася наогул, скажем так, ні в якія, скажем так, уяўленні тагачасныя, у тым ліку нават тых людзей, якія, магчыма, лічылі сябе
як би зараз сказали, прозаходнімі. Тобто на той час лічилося, що Росія виграла, це може зараз не так, тоді лічилося, що Росія виграла інфармаційну війну і, скажімо так, з Грузії. Так, що, простей кажучи, грузини, це були от неякі адмовні герої в цьому Так, плані. я пам'ятаю таке, у мене враження тоді було. Ось. І я був тим чоловіком, який написав на підставі російських інформаційних криниців, докладніше кажучи, по-моєму, це була передача «Вести». Я не ведаю, може, вона все ще існує. Давно не гляджу просто телевізор. І гэтая передача описывала высновы, якія зрабіла расійская ж прокуратура про тое, што ніякага пераследу супраць асецінаў з боку грузінскага войска не было, і што тыя ахвяры, якія былі ў той вайне, гэта былі такія паўстанцкія вайсковыя страты, і загінула там это, конечно, вельмі сумныя лічбы, то есть не 2000 чалавек, як заявлялася ў першыя дні, а каля, по-моему, 100-120 в гэтым раёне. Вот там была дакладная лічба, гэта была выснова расійскай жа прокуратуры, і падчас таго, што называецца інфармацыйная вайна, гэта не ўкладалася нават у разуменне тых людзей, якія лічылі сябе, не ведаю, не прарасійскімі далёка. І то бок, чаму я перайшоў класічны вынік у раздзел, бо так сталася, што ўсё, што я напісаў, там пэўны адмін, там ще іншыя людзі, яны спачатку наогул выдалялі, а пасля наогул стварылі такі падраздзел пад назвай ці то ледзьве там незаходні погляд на это все, і я просто стаў жартаваць з гэтага, бо цудоўны заходні погляд выкладзены Генеральнай прокуратурай России. Не, это реально прышпільна. Ты разбіў расійскія міты про тую падзею расійскімі же дадзенымі. Это реально цікава і незвычайна. Ну так, да. А сколькі табе, калі памятаеш, год тады было? Атрымліваецца 2008, напэўна, гэта 22 гады поўныя. І то я не поўныя, 21, 21 поўны. А зараз колькі? Ужо 33, мне вспомнілася 11 кастрычніка. Вот так вот. І ты весь час этой Вікіпедыяй займаешься? Так, ужо, можна сказаць, больш за, агулам, калі браць з 2007 года, больш за 10 год, так. А калі браць класічны раздзел беларускай Вікіпедыі, з 2010 года, то бок якраз 28 траўня будзе сёлета 10 год, як я пачаў і пішу артыкулы. О, так тебе павіншаваць можна. Будзе. Хаця, насамрэч, магчыма, ўжо якраз нядаўна і была дата, калі я пачаў менавіта там пісаць, бо я першыя 3 месяцы дзесьці якраз з сакавіка ствараў артыкулы без уліковага запісу, то бок яны не запісаны, як тыя, якія менавіта я стварыў, то бок там пад айпішнікам дзесьці толькі. Вельмі, я б сказаў, уражвае. А ты, я так зразумеў, што адразу пачаў па-беларуску рабіць. Па-расійску нават не спрабаваў? Не, я ведаю, што людзі, якія пачыналі, нават беларускі раздзел Вікіпедыі, яны пачыналі пісаць, як Владимир, по-моему, у нас 3 заснавальнікі, і адзін з іх, ён, наколькі я памятаю, памёр у Чэхіі, у несчастным здарэнні. І ён як заснавальнік, ён пачынаў з ангельскамоўнага раздзелу, і гэта былі пачынальнікі. А я быў ужо той хвалі, якая прыйшла проста, як бы сказаць, на тую шчаслівую глебу, калі была беларуская мова, беларускамоўны раздзел. А як ты наогул перайшоў на беларускую мову? У мяне было, скажем так, такое становішча, падвойны пераход, я гэта называю. Это што значыць? Спачатку я перайшоў на расійскую. О, з якой? Пэўна, з беларускай, бо я ездзіў спачатку да бабулі, і беларуская мова у мяне была даволі жывой да дзіцячага садка, да гэтага пераходу, калі дзеці, прынамсі, я асабіста не ўспрымаў і не ведаў нават пра гэтае адрозненне там. Для цябе это было натуральна на той момант? Спачатку, я ж кажу, у дзіцячым садку мяне перавялі на расійскую, і да, магу тады з свайго жыццяпісу біяграфіі распавесці адзін момант, калі я проста даведаўся, што я размаўляю ўжо не па-беларуску. Гэта быў для мяне шок. Давай, з гэтага пачалася моя такая доўгая гісторыя вяртання да беларускай мовы. Магчыма, як Васіль Быкаў выдаў кніжку «Доўгая дарога дадому». Моя дарога пачалася з таго, што калі мне было 6 гадоў, і ў дзіцячы садок да нас, у нашу групу, трапіла дзяўчына, дагэтуль памятаю яе імя, Юлія.
І гэтая дзяўчынка, яна размаўляла на іншай мове. І я быў настолькі ўзрушаны гэтым, што я прыйшоў дадому і распавёў бацькам такі ўвесь захапленне, што да нас трапіла дзяўчынка з Расіі. Як я думаў. І бацькі пачалі мяне распытваць, ну, а як я даведаўся, там яна што сказала і так далей. Я кажу, не-не-не, яна проста размаўляе на іншай мове. І тады яны задалі, канешне, пытанне, на якой жа яна мове размаўляе, там, на іншай, як ты гэта зразумеў? Я кажу, ну, яна па-расейску размаўляе, на інакш размаўляе. І тады яны мне адказалі, што а ты ведаеш, што ты зараз размаўляеш па-расейску? І для цябе шок, мабыць, это быў. Я нават, як это в такіх выпадках кажуць, згубіў дар мовы, прычым на той час, вот это быў якраз той час, калі я першы раз згубіў дар расейскай мовы. Ну, то бок я даведаўся, што яна расейская, ужо не беларуская, і я, можа, дзень, можа, больш нават не мог проста, то бок у мяне было ўражанне, што ж, як бы сказаць, як так мае бацькі маглі са мной абысціся, можа. Ну, я не мог іх успрымаць як нейкіх адмоўных асобаў. Яны пра мяне і клапаціліся, і все, і клапоцяцца. Але пытанне было ў тым, што як такім чынам так сталася. То бок, як тыя людзі, якія зычуць, напэўна, мне найбольшага дабра ў жыцці, як, можа, яны былі вымушаны пайсці на штосьці. І пасля гэтага я, ну, умоўна кажучы, спачатку даў сабе асабіста слова, што я вярнуся да роднай мовы. Ты тады ўжо зразумеў, што это родная твая мова? Ну, вот бацькі адкрылі мне такую таямніцу. Капец. Ще раз скажи, у якім это ўзросце? У 6 год. У 6 год? Капец, это реально шок. Ужо так, ужо тады мне было зразумела, што я не змагу гэтага дасягнуць, ну, вот так, імгненна. І я нават вызначыў сабе час, калі я цалкам перайду на беларускую. Я сказаў сабе, што вот, ну, мне зараз 6, я ведаю, што далей дзеці ідуць у школу. І што, пэўна, в школе я змагу, ўжо, там ўжо будуць і прадметы асобныя беларуская, расейская мовы, і я змагу даведацца, што вот, уласна, мая беларуская, а што вот гэтая расейская, якой мяне вывучылі ў дзіцячым садку. Удалось? Нават больш. Я на год апередзіў свой жа графік. Я меркаваў дзесьці ў 4 класе перайсці. Канчаткова. Так, і адбылося так, што я змог засвоіць мову ў 3 класе настолькі, што я ўжо пачаў на ёй размаўляць. І я нават, калі ўжо быў нават школьнікам, я прыязджаў да бабулі і дзядулі там у Магілёўскі раён, вот, у вёсцы, які моя бабуля жыла, і у Бабруйску мой дзед жыў. І я прыязджаў, вот, ну, дзед па бацькоўскай лініі, і я вот ім казаў, што вот я буду беларусам, вот, што я вот буду размаўляць, вы не глядзіце, што вот я даведаўся, што вот як это так. То есть я разумеў, што это мяне абурае, а як жа павінна было тады абураць это маіх дзядуляў, бабуляў, што са мной такое здарылася, што робіцца з унукам. Вось, ну, это да, это такія былі дзіцячыя перажыванні, але яны сапраўды былі вострымі, і дзякуй Богу, што все так абярнулася, што мне удалося даволі хутка засвоіць родную мову, але потым быў працяг, бо я, ну, наступныя гады я пераходзіў на расейскую мову з людзьмі, якія ў большасці, безумоўна, былі расейскамоўнымі. І вот я вучыўся ў Магілёўскай гімназіі, нумар 3 ёсць такая гімназія, даволі даўняя, можа, год 200. І гэтая гімназія ніколі не была беларускамоўнай за ўвесь час яе існавання, за ўсе 200 год. І ў 90-е гады, калі я туды паступаў, я паступіў туды ў 93-м годзе, здаваў нават адмысловыя экзамены паступіць. Але я не хацеў вучыцца па-расейску, і мне бацькі проста сказалі, мы хочам, каб ты вучыў замежныя мовы, і толькі дзеля гэтага. Я кажу, ну добра. Вот, але потым сказалі, што вот ты падрасцеш, і ты сам сабе выбереш мову. Ну, як мы ведаем, пасля рэферэндума гэта все. Ну так. Вось, але, да, у выніку я згубіў магчымасць хаця бы пару-тройку год, вот як моя сестра, допустим, яна мела магчымасць вучыцца па-беларуску, а я не. І вот я ў такіх умовах рос, ну, в гэтай гімназіі вучыўся, і мне дапамагло ў далейшым тое, то бок, уже перестать переходить на расейскую з расейскамоўнымі, бо у нас існавала адваротная дыскрымінацыя, як зараз кажуць, што было дзіўна насамрэч. То бок, звычайна, школа — гэта тое месца, дзе, ну, дзеці знаходзяцца па такім прыгнётам, і то есть вельмі мала хто мае ў школе станоўчы досвед, і, дарэчы, у мяне было мала, па правдзе кажучы, станоўчага досведа, як і ва ўсіх іншых дзяцей. Але станоўчым было якраз вот гэты прыгнёт, але ён быў
адваротны. Вот это адваротная дыскрымінацыя. Ён цябе, па сутнасці, загартоўваў. То бок, не, гэта была не тая дыскрымінацыя, ну, я яе просто паспрабую апісаць. Ну, давай, цікава. Звычайна людзей ганьбяць, і вот, ну, чаму і адбывалася гэтая русіфікацыя, бо прыгняталі за беларускую мову. Так. А ў гэтай гімназіі, нягледзячы на тое, што ніколі наогул яна не была, за все 200 год яна ніколі не была беларускамоўнай, там існаваў такі звычай аднакласнікаў, дзяцей сярод хлопцаў, што з іх кпілі і жартавалі, ну, то бок всяляк такія былі насмешкі з тых, хто не з'яўляўся, допустим, беларусам або нават расейцам, то бок іншай народнасці і не ведаў сваёй мовы, сваіх звычаяў, традыцыяў. І гэта выяўлялася ў тым, што да гэтага пэўнага аднакласніка, і гэта было сярод хлопцаў, я сярод дзяўчатаў не заўважаў, это падыходзілі і пачыналі жартаваць, кшталт, ты ведаеш, як, допустим, па-польску ці там па-габрэйску, нават на ідыш. То есть, ну, вот якая была пэўная нацыянальнасць, можа, у чалавека. Іх было не шмат, але вот такія людзі былі, яны былі ў кожным класе і па некалькі чалавек. І іх, так бы мовіць, праверялі, наколькі вот яны трымаюцца свайго. Хаця сама гімназія ж на расейскамоўная, мы большасцю там беларусы, то есть жартаваць трэба было з нас саміх. І так са мной аднойчы здарылася. У мяне быў лепшы сябр, у якога было, пэўна, такое частковае, і ён ёсць, я з ім захоўваю дагэтуль стасункі. Павел Артемьев, ён выкладчык БУНТУ. І ён быў, ну, калі не лепшым, то адным з лепшых маіх сяброў. І ў яго не польскае прозвішча, але ў яго ёсць польскія карэні. Ён казаў, што вот, да. І, ну, і, то есть, у адказ на тое, што з яго так жартавалі, што ён штосьці не ведаў. А вось, што вот ён взяў і пажартаваў з мяне. Ну, як, это было нават не жартам, это было даволі вельмі сур'ёзна. Ён просто выпаліў аднойчы, што праз тое, што я пераходжу пастаянна на расейскую мову, то я, ну, скажем так, груба, ніколі не буду размаўляць па-беларуску. І гэта мяне вельмі моцна закранула, і мы спрабавалі, як бы сказаць, ну, я спрабаваў спрачацца, а я, як такі падлеткавы максімалізм... Ну, это нармальная з'ява. Так, і мы спрачаліся больш за гадзіну, напэўна, але як лепшыя сябры, ну, то бок гэта не тая спрэчка, якую можна было весці так не па-сяброўску. І я пасля цэлай гадзіны разумею, што я той чалавек, які часта выйграе ва ўсіх гэтых спрэчках, ну так, то, што называецца з пункту гледжання логікі. Я, напэўна, магу адцягваць эту, як бы сказаць, паразу ў гэтай спрэчцы, але я не змагу выйграць у гэтай спрэчцы. І тады я выпаліў таксама сваё, я сказаў, што заўтра. І гэта было 10 ўжо апоўначы. Мы спрачаліся пасля настольнага тэнісу, можа, 1-5 у яго гулялі, і пасля гэтага яшчэ такія задыханыя пайшлі падцягвацца. І вот я яму кажу, заўтра я буду размаўляць толькі па-беларуску. І гэта было ў 8 класе. І ўдалось? Так, хоць гэта і далося мне тым, што я заснуў дзесьці ад 4 раніцы. І тым не менш. Бо я пайшоў дадому, і я па дарозе разважаў, што мне варта зрабіць, каб з заўтрашняга дня размаўляць толькі па-беларуску ў расейскамоўнай гімназіі. Цікава, падзялісь. Можа, каму прыгадзіцца. Я прыйшоў дадому, і, па-мойму, гэта быў слоўнік расейска-беларускі, такі сіненькі, выдадзены, па-мойму, нават у Маскве 1983 года, наколькі памятаю. То бок ён быў старэйшы за мяне. І там было 20 000 словаў. І з гэтага 20 000 словаў я, напэўна, 1000, можа, больш. Я, то бок, выбіраў словы і ў сваёй галаве пракручваў, што я не ведаю па-беларуску за гэтую ноч. І я спрабаваў іх все літаральна вот зазубрыць, як кажуць. Ліквідаваць гэтую шчыліну, вялізную, насамрэч, не шчыліну, нават такую пропасть паміж тым, што я жадаў мець, і тое, што было на той час. І за тую ноч, як бы гэта ні было складана, мне мой вот гэты падлеткавы максімалізм, ён мне дапамог. Я змог атрымаць той вынік, да якога я імкнуўся. То бок я не кажу, што моя мова была на наступны ранак, як у Якуба Коласа. Але тым не менш, ты трымаўся свайго. Так, і з гэтага все і пачалося, а далей мне нават аблегчыў мой шлях, гэты переезд у Менск, калі я паступіў у ліцэй БДУ, і вот маё захапленне гісторыяй. Ну, а в тыя часы ў школе у табе было... В школе, я зразумеў, не складана з беларускай мовай, там это ценілася. А па-за школай, проста ў жыцці, былі якія-то моманты добрыя, кепскія з-за гэтага?
Ну, насамрэч, простое, что у Магілёве ў 90-е гады, прынамсі першая палова да ўсіх вот гэтых сумных падзей, літаральна вот эта адзіная гімназія нумар 3, она ледзьве была не адзінай, не з адзінкавых ва ўсім горадзе, якая была наадварот па-расейску. Одним словом, на той момент белорусская мова это больше натурально было у Беларуси. У школе принамсі. Нет, так это в школе. Я говорю, а поза школой просто. Вот ты пошел к краму, пошел ты на какие-нибудь гурток. Так. Ну, ні, до речі, таких заувагаў, до речі, нават адмоўных так сходу нават і не прыгадаю. Вось. Я памятаю, былі іншыя адваротныя такія пацешныя моманты, калі былі назвы на іменні мясцовасці ў Магілёве, допустим, сённяшняя речка, якую все ведаюць як Дубравенку. І я памятаю, як нас, маленькіх, яшчэ расійскамоўных хлапцоў, мясцовыя жыхары выпраўлялі. Яны казалі, ніякая гэта не Дубравенка, а гэта Дубравенька. І з мяккім знакам. Вось. І яны жылі побач з этой рячулкай, там у вот этих драўляных дамах, і мы хадзілі да рэчкі, там, можа, нават рыбу лавілі, ці караблікі пускалі. І мы даведаліся сапраўдную назву і рэчкі, і наогул мясцовасці, і нам все это патлумачылі, што гэта вот такая маленькая Дубрава. Вось. І для нас было таксама адкрыццё уласнай мовы праз найменне мясціну, што мы нават губляем, як кажуць, вот эту мясцовую топаніміку праз яе вот это, як бы сказаць, перакладанне бясконцае на іншыя мовы там, ці там іншую графіку. І губляецца свая разынка, свая мы нават асаблівасць. Губляем нават сэнс, мы не разумеем нават, што это абазначае нават. Ну так, згоден, абсалютна. Так. А якім ты наогул быў дзіцёнкам, падлеткам? Вот як такавы? Гарэзлівы, смелый, боязливый. Расскажи крыху про себе. Ну, на мяне вялізны ўплыў наклала тое, што я рос старэйшым братам. Я думаю, людзі, якія маюць малодшую сястру, яны, пэўна, зразумеюць, што гэта накладае на хлопца. То бок ты зусім іншы, чым іншыя хлопцы становішся імгненна. Як толькі табе даюць вот это заданне першае, якое у мяне было ў 4 гады, глядзець сестру, то бок все вот этыя справы гарэзлівыя, яны просто зніклі. То бок, калі я даведаўся ў 6 год вот этой шок наконт мовы, то старэйшым братам я стаў у 4 гады. Вось. І з таго часу маё стаўленне наогул змянілася наогул і да жанчын, дзяўчын наогул, то есть вот зусім іншае стаўленне. То есть калі такая вот эта адказнасць на цябе накладаецца, то ты змяняешься. Ты такі вельмі моцна адказны. Ну, прынамсі, гэта накладае адбітак, то бок... Ну, згодзін, у мяне таксама сестра малодшая є. Да, калі нават хочацца пагарэзіць, это як вот, калі, ёсць дзеці, якім вот, можа, і хацелася б быць всё яшчэ в дзяцінстве, але як толькі вот это, як сказаць, цяжар звальваецца, ты яго несеш. Не, ну як сказаць, я тут з табой, шчыра кажучы, крыху паспрачаюсь, таму што чаму, напрыклад, мой канал «Зух» завецца? Это па сутнасці дарослы гарэза. Ну так. Таму што я лічу, што этаму нельга даваць сабе памерці ніколі. І маленькую такую самую якую-нибудь штучку гэтай ноткі характара я захоўваю. Так, пры куче умоў я вот недавно бачыў себе на відэо, я нават у чалавека потым папытаў: слухай, я што такі рэальна сур'ёзны і занудны? Але мала хто можа, ну, мои сябры, напрыклад, з боку ведаюць, што я магу пажартаваць так, што я аднойчы з Украіны і з Мінска, сяброў частка адтуль, спрабавалі сабіраць экспедыцыю, разбірацца, што са мной здарылася. Я просто выклаў фотку, дзе я рыхтаваўся да аднаго роліка. Там быў грым, як быццам мне канкрэтна аддубасілі. І не патлумачыў нішто, патлумачыў праз гадзіну. Я просто в шок людзей вёў. А я так пажартаваць решыў. Правда, прыйшлось паабяцаць больш так не рабіць. Больш не буду. Ясна. Не, ну, у маім жыцці сапраўды таксама... Ты такое не рабіў? Я шмат яшчэ рознага чаго такога рабіў. Я сам нават складаў жарты
прычым яны былі такія, каб людзей наадварот адхіліць ад пэўных такіх, можа, нейкіх нават гвалтоўных крышачку нават поглядаў, ці вот такіх вот зласлівых, вось. То бок, прычым, ну, часта мае жарты, яны не выклікалі смеху, але яны выклікалі разуменне. Гэта як вот ёсць гумар, а ёсць сатыра, і гэта была больш сатыра, але не з нават не нейкай там ноткай суму ці там безнадзеі, якраз наадварот, яна была такая вот натхняльная, вельмі натхняльная. Вось, і у мяне яшчэ вот выпрацавалася звычка пэўная, ну, прынамсі, гэта былі паўторныя паводзіны, калі я распавядаў гэты жарт, ну, падобныя жарты падобнага кірунку, калі яны, як бы іншыя людзі казалі, што, ну, магчыма, не лягуць на патрэбную глебу, не ў тых абставінах расказаныя. То бок яны былі не для таго, каб людзей, скажем так, пэўным чынам задаволіць, так, абрадаваць, пацешыць менавіта іх, а якраз наадварот пажартаваць з гэтых жа самых людзей і з самога сябе, са свайго становішча. То бок пасмяяцца разам і з саміх сябе. Так, ну, так а прывядзі хоць адзін прыклад рэальна вот такога вот твайго жарта. Цалкам выдуманыя, якія ніколі не маглі адбыцца, я так падазраю. Бо, карацей, справа была ў тым, што ў Магілёве я рос, там ёсць такая мясцовасць, называецца Міры, на Мірах. Это як вот у Менскую пэўныя такія... Ну, я, на жаль, не быў, хоць у меня там шабаны, толькі магілёўскія, вось. І я жыў не проста на Мірах, а на Мір 2, такая вуліца Якубоўскага. І там было на той час вельмі шмат, вот тое, што называлася такая субкультура, на той час была там, прынамсі, пашыраная у такой мясцовасці, як бритагаловыя вот гэтыя скінхеды. І ў іх былі адпаведныя погляды. Але я быў такім чалавекам, што я жартаваў далёка не паліткарэктна. І так, это выклікае ўжо адразу усмешку, бо ў такой кампаніі за гэта можна атрымаць. Вось. Але я быў вельмі такіх, нават не то, што поглядаў, ну, такіх нораваў чалавек, я вот все роўна гэта рабіў. Вот. Ну так это ж прикольно, это кровь гарачыць, я ведаю, бо я сам на такое здольны. Так. Ну, і я аднойчы распавёў тое, што спачатку выглядала быццам бы вот штосьці нам такое расказваюць, а потым было адваротная рэакцыя. Карацей, я распавёў такую выдуманую зусім байку, што падчас дзесьці прыблізна там другой сусветнай вайны у Мюнхене, у той самай піўной, і гэта я расказваў скінхедам, можа, 1042 год, то есть вот самы такі час, калі вот яны там дзесьці наступаюць, уже, можа, там набліжаюцца да, не ведаю, там уже Волгі, там штосьці такое, да, то есть все быццам і не прадвяшчае беды для іх, такіх вот, такіх нямецкіх, да, вот тых людзей, якія, можа, гэтым захапляліся. Вось, і я кажу, што ведаць, ну вот, і вот адбываецца наступнае, там дзесьці святкуе штосьці, можа, там вот это Гітлер-Югент, вот это вот моладзь такая нацыстская. Хто-то у нас такой святкаваў. Не, я распавядаю пра гэта, пра Мюнхен, вот тую піўную, дзе все пачыналася, дзе вот это рух... Ну, цяпер зразумеў. Да, все зараджалася, да. І я распавядаю, што вот у гэтай байцы вот гэтыя маладзёны вот это святкуюць, не ведаю, можа там нават дзень народзінаў Гітлера ці што. І туды завітвае такая вельмі, ну вот зусім старенькая, кволенькая бабулька, можа хоць 90, там, ледзьве не 100. І яна ледзьве крочыць, і заходзіць, ледзьве дзверы адчыняе, ледзьве даходзіць да стала, а вот это гітлер-югендаўцы, яны такія шчаслівыя, кажа, ну бабуля там за здароўе, там фюрера ці што, да. Кажа, ну я там, ну такая кволенькая, не п'ю, і все такое, кажа, ну такое ж свято, давайте там у гонор вот этого всего, мы вам там что завгодно, вот нате вам меню, выбирайте все, что завгодно. А она такая подслеповатая, і яна штосьці выбірае, і, ну, а яны все святкуюць, і потым заважаюць, што ўжо праходзіць не адна хвіліна, некалькі хвілін, яна ніяк не выбрала, і все, можа, прагартала, нічого не знайшла, ці што. Тады яны падрываюцца, там такія шчаслівыя. Бабуля, ну, вот нават загадайце, ну, вот, што, можа, чаго ў меню няма, кажа. Вось, а яна ім адказвае. Ведаеце, внучкі, тут няма нічога кашэрнага. І, ну, усё б нічога, але гэты жарт я распавядаў, вот гэта зараз ён выклікае, то есть зусім іншыя людзі слухалі, гэта былі скінхеды, і
я не помню, колькі, іх было некалькі адразу чалавек, яны все практычна былі старэйшыя за мяне, і я ў гэтай кампаніі расказаў гэты жарт. Напэўна, гэта быў 1998 год, я яго придумаў сам, просто з галавы, просто вот так вот прыйшло, і я не ведаю чаму. І чым это І яны скончылася? зусім не смяяліся, яны людзі, якія вельмі рэдка на іх выразах твара з'яўлялася нейкая такая глыбінная думка, яны замест таго, каб не ведаю нават абазліцца на мяне, яны реально вот стаялі ў такім ступары і думалі. І все да аднаго, я глядзеў на іх твары, яны былі вот таким вот, як быццам некая глыбокая філасофская ідэя іх просто вот натрапіла на іх, і яны вот штосьці ў іх адбываецца. Я не ведаў, што. Капец, які ж ты садыст, заставіў людзей думаць. Это жарт. Это, як бы зараз сказали, это філасофскі жарт. Ну, ты мне менш бачыш, як он спрацаваў? Я спадзяюся. Не, ну, раз тебе не кранули тады, так выходзіць, уже спрацавала на карысць хаця бы крыху. Ну, будем так спадзявацца, бо зараз я вяртаюся ў вот гэты мікрараён свайго дзяцінства, номер 2. Вот я якраз ездзіў надоечы дзесьці ўзімку, і я заўважыў, што просто велізарнейшыя змены нават па тым, як і людзі там сябе паводзяць, і наогул, канешне, 90-е скончыліся, это зразумела, але і просто выгляд і стаўленне, выгляд самой мясцовасці змяніўся, безумоўна, нават тых жа самых раёнаў, двароў, вуліц, да лепшага. То бок зараз можна заўважыць, што просто вот там, дзе раней ламаліся лаўкі, ламалася вот все, што вот рабілася ў дварах, так, то бок цяпер это все цэлае, і все выглядае цывілізавана, там, не ведаю, можна убачыць такую цывілізаваную з'яву, як не просто плітка, а газон, якога я просто ніколі не бачыў у сваім раёне на 90-е. То бок высокая культура з'явілася. Я вот слухаю і думаю, вот ты такі разумны, актыўны чалавек. Ты не думаў калі-нибудь просто взять, зараз многие так робяць, і выехаць жыць куды-нибудь з Беларусі? У другую краіну, дзе лепш, прасцей будзе, больш магчымасцей зарабіць грошай. Я уже выезжал на заробки в 2007 году в США, как раз вот напередодні финансового кризису. Да, неблага и можно было заробить, и заробил. И сколько ты там прожил? Ну, я только на лето ездил вот, по программе еще 3 месяца? Так. Але нават, да, я і не толькі в США, то есть я вандраваў з дзяцінства по праграме «Дзеці Чарнобыля», бо я нарадзіўся на поўдзень ад Магілёва, в Магілёўскім раёне, там войска Буйнічы. Яна спачатку падбягала адселенню, але зараз там, скажем так, ачысцілі прынамсі навакольнае асяроддзе. І я ездзіў спачатку ў Нямецчыну 6 год, потым у Іспанію, ў Чэхію, то бок я ездзіў по этой праграме. Таксама на лето. Адным словом, ты шмат дзе пабыў па 3 месяцы? Там крышечку менш, можа, каля месяца. Але ў ЗША я пасля ездзіў у сям'ю, і туды ж вот якраз пасля на заробкі. І да нас нават такое пытанне, звярталі, што, пыталі нас, як дзяцей, калі мы туды ездзілі ў сем'і. В такой буйной кампаніі у нас, напэўна, групы былі па 40 чалавек нават. Беларусаў? Так, беларускія дзеці, якія выязджалі туды на адпачынак, на аздараўленне, бо тады, калі шчытавітная залоза, вот зараз у нас у Беларусі, наколькі я памятаю, 400 000 чалавек з хібамі, так, у выніку Чарнобыля хібамі. Я не ведаў, што багата, но я не ведаў, што столькі. Так, і мне гэтыя паездкі вельмі дапамаглі, то бок, пасля вот 2000 году у мяне нармалізавалася шчытавітка. І вот, да, калі вяртацца да вот гэтага пытання, нам задавалі пытанне кшталту, дзе б вы хацелі жыць ці працаваць, ці што лепш, так агульнае, дзеці, што яны разумеюць, там, што лепш, Амерыка, Беларусь. І нас было дзесьці, сапраўды, чалавек 40. З гэтых 40 чалавек я быў адзін, хто сказаў, што не просто там Беларусь лепш і все такое, я сказаў, што жыць я хацеў бы ў Беларусі. Але я не супраць зарабляць, ваши заробкі. Адным словом, ты зараз хочаш сказаць, як мой племяннік сказаў, што у яго бывае пытаюць, а мо выедзеш, калі вырасцеш в Ізраіль, таму што можаш. А ён сказаў, не, я хочу, щоб Беларусь стала як Ізраіль. Так. Так, прыкладна ты то самае сказаў, такі датычна Амерыкі. Это здаровае стаўленне.
кожного жыхара сваёй краіны, як, по-моему, это той же Нізкіс калісьці ў пэўнай песні спяваў, што лепей вот менавіта ў тым же самым месцы, дзе ты знаходзішся. Это самае лепшае месца, дзе ты ёсць. Ты там, як кажуць, ну, дзе нарадзіўся, там і прыгадзіўся, там, да, знайшоў прызначэнне. Як по мне, это самы сапраўдны патрыятызм. Ну, У меня, например, є сябар, ему уже за 50. Спадзяюсь, ён на мяне не пакрыўдзіцца, бо он не любіць, калі я пра яго што-то гавару. Але чалавек жыў 25 год не ў Беларусі, в России. І вось зараз вярнуўся. У яго один брат у Киеве жыве і працуе камерсант, другі ў Варшаве, яго клічуць. Ён не можа лагічна, здаецца, патлумачыць чаму, але ён не хоча адсюль з'язджаць. І як бы там ні было, ну, що тут скажеш? Ён прыехаў да сябе дадому. Ён гэтыя 25 год не мяняў грамадзянства. Ён нават не задумаўся, як сказаў, а навошта мяняць паспорт? Я заўсёды збіраўся сюды прыехаць. Ну, могу еще сказать, что просто моя, ну, не то, что это была моя мара, это было просто отказ на то питание з боку американцев. Ну, мой отказ, он, по сутнасці, спраўдзіўся, бо я жыву ў Беларусі, але зараз я, прынамсі, спрабую і, ну, пакуль што атрымліваецца вот гэты прыбытак атрымліваць ад... Ну, то бок, я ўкладаю ў акцыі на нью-йоркскай фондавай біржы і вот такім чынам збіраюся атрымліваць пэўную, прынамсі, частку свайго дохода. І калі б я жыў у ЗША, то бок на гэтыя, ну, пэўныя $1000, на іх немагчыма пражыць цэлы год. А ў Беларусі, кажуць, ну, на гэтыя грошы, калі ты не пан, то ты, прынамсі, ну, забяспечаны чалавек. То бок, напэўна, я, ну, зараз вот, гледзячы, скажем так, праз больш, чым нават 10-годдзя таго даўняга адказу на тое пытанне, напэўна, я, да, спраўдзіў тое, вот як я тады адказваў, што я вот так і жыву, да. Я жыву ў Беларусі, але зарабляю, калі не ў ЗША, то праз ЗША. Ну, дарэчы, не толькі спраўдзіў свае словы, а і пры гэтым паказаў, што, ну, зноў жа, можна не выматваць сябе з апошніх сіл на малааплатнай, неўдзячнай працы, як большасць беларусаў, а зарабляць, в прынцыпе, па-за межамі Беларусі. Таму яшчэ адзін доказ, што ты нестандартны беларус. І дай Бог, щоб такіх было больш і больш у нашай Беларусі. Мо тады змены ў нас наступяць нашмат хутчэй і в лепшы бок. Што ж, Уладзімір, вялікі дзякуй табе за вельмі цікавую гутарку. Спадзяюсь, ты таксама не шкадуеш, што змарнаваў крыху часу на мяне. Не, вялікі дзякуй, насамрэч. Было прыемна і, дарэчы, першы раз, калі мы размаўлялі пра слуцкі зброўнічы. А так, будзе спасылачка. Да, і зараз таксама вельмі прыемна. Дзякуй на голас цікавасці. І табе дзякуй, спадзяюсь, што на разныя другія тэмы мы яшчэ час ад часу будзем гутарыць, уже больш спецыялізаваныя. І... Дарэчы, зраблю рэкламную абвестку, бо гэта якраз цудоўна, бо мы для Вікіпедыі практычна ніколі не робім відэа. Таму, можа, якраз таксама я выкарыстаю твою спасылачку, і мы змесцім гэта ў навінах, як у нас это называецца раздзел «Преса пра Вікіпедыю». У нас 21 сакавіка пачынаецца Віківясна 2020. Гэта конкурс па напісанні артыкулаў па-беларуску пра краіны цэнтральнай і ўсходняй Еўропы. І таму я вот запрашаю всіх гледачоў, якія даглядзяць да гэтай часткі інтэрв'ю. А як ім будзе знайсці куды, што і як? На вот нашым сайце можна зайсці. Так, Вікіпедыя, двухкроп'е, праект двухкроп'е, Віківясна, прысачка 2020. Што ж, даражэнькія, вось такі чалавек. Я думаю, што я вам з цягам часу буду ўсё больш цікавых і незвычайных людзей, жывушчых у нашай краіне, прадстаўляць. Калі вам спадабалася, аддзячце, пастаўце падабайку. Вельмі буду удзячны, калі падпішыцеся. Цісніце на званочак, щоб не прапусціць ні аднаго з майго новых выходзячых відэа. І ведаеце, я доўгі час думаў, чаму ніхто не каментуе мои відэа. І вот апошні год мне реально пашла куча каментаў. На жаль, бывае, не хапае часу на ўсё адказаць, але мне вельмі прыемна, вельмі цікава чытаць, адказваць на ваши каменты. Таму, калі ласка, не лянуйцеся, пішыце, выказвайце свае пажаданні, можа быць, каго вы хацелі бы пачуць яшчэ ў такой вось гутаркі. Спадабалась, не спадабалась, да што заўгодна. Будзем абмяркоўваць, і я пастараюсь
На это вы находите больше часу, чтобы ни один коммент не застался без отказу. Пишите, коли ласка. И до побачення, дороженькі, до побачення, до новых встреч.